Беларуская мова з ліхтарыкам. Лета па-беларуску. Вітаю, сябры! Я Аліса. Хутка скончыцца лета, а разам з ім і летнія вакацыі. Спадзяюся, вы паспелі адпачыць і набрацца добрых уражанняў. Што цікавага і карыснага вы зрабілі ўлетку? Я бегаў басанож па зялёнай духмянай траве разам са сваім сабакам. Я збірала прыгожыя кветкі і рабіла святочныя вянкі і букеты. Мы адпачывалі на пляжы. Я назіраў за зоркамі. А мой брат сачыў за алімпійскімі гульнямі. Мы вырошчвалі гародніну. Глядзіце, які ўраджай! Я люблю катацца на ровары. Мне падабаецца плаваць у басейне. Мы выбраліся ў цікавае падарожжа. А я назбіраў поўны кошык ягад. Я люблю есці марозіва. Як цудоўна! А зараз здагадайцеся, як завуць маіх сяброў, з якімі я правяла лета. Гэты хлопчык вельмі любіць салодкае. Як яго завуць? Так, гэта Мікіта. Мой сябар вельмі рухавы. Не любіць сядзець на адным месцы. Хто гэта? Гэта Віталь. Хто з маіх сябровак выбраўся ў падарожжа? Гэта Марта. Хто збіраў ягады і варыў сочыва? Мая сяброўка Караліна. Цудоўна! А зараз узгадаем, як называюцца летнія месяцы. Я ведаю: сакавік, красавік, травень. Не, гэта вясновыя месяцы. Я ведаю: верасень, кастрычнік, лістапад. Не, гэта восеньскія месяцы. Чэрвень, ліпень, жнівень. Вельмі добра! А чаму ж летнія месяцы маюць такія назвы? У чэрвені людзі збіралі лялечкі чарвякоў, з якіх рабілі чырвоную фарбу. У ліпені цвіце прыгожае і духмянае дрэва ліпа. А ў жніўні надыходзіць час жніва, уборкі збожжа. Знайдзі і выправі памылку ў кожным маім сказе. Першы месяц лета называецца жнівень. Не, першы месяц лета называецца чэрвень. Ліпа цвіце ў кастрычніку. Не, ліпа цвіце ў ліпені. Падчас летніх вакацый мы святкуем Новы год. Не, падчас летніх вакацый мы святкуем купалле. А зараз адкажы на мае пытанні. Якое летняе надвор'е табе падабаецца? Дзе ты любіш адпачываць летам? Што ты любіш есці летам?
Напішы апавяданне пра сваё лета. Якое надвор'е было там, дзе ты жывеш? Што вы рабілі падчас вакацый? Якія цікавыя мясціны наведалі? З кім пасябравалі? Малайчына! Дзякуй за добрую працу! Беларуская мова з ліхтарыкам.